Добрый вечер, девчонки и хлопчики. Привітання, сябры. Яна, а где ў свеце больш за ўсё ровараў? У нашым двары. Што, правда? Да жартую я, адкуль я магу гэта ведаць? А, не ведаеш, значыцца. Шкада. А хто мне адкажа? Ой, ну што ты мне увесь вечер гулять не даешь? Ну что ты, деды, что ты, дед? Пробач, просто мне вельмі цікава. Добрый вечер, сябры мои. Ой, няня Полинка, привітай! Привітання. Кого, кого я запытаю? Няня Полинка, а ты энциклопедии калі-небудзь читала? Ну, вядома, вельмі люблю их вывучаць, набываешь новые цікавыя веды. Тады, может, ты зможешь отказать на одно мое пытанне. Якое? У якім горадзе болей за ўсё ровараў? Буслік, ну зноў ты за сваё, ну адкуль няня Полинка гэта ведае? Яна ж не можа пра ўсё ведаць. А між тым я і пра гэта чытала. Правда? І што ж гэта за горад? Город Гронінген у Нідерландах. Тут амаль у кожнага ёсць ровар, а то і два. Жыхары паўсюль на іх ездзяць. Ух ты, чула! Я ніколі не сумняваўся. Наша Полинка самая разумная ў свеце. Дзякуй табе. Калі ласка, і табе, Буслік, дзякуй на добрым слове. Можа, вас яшчэ штосьці цікавіць, дык вы пытайце, не саромейцеся. Ну, добра, тады я задам. Что придумать? О, а ці ёсць на свеце возера з ружовай вадой? Гэтага, напэўна, не можа быць. Ёсць такое возера. Что ты сказала? Ёсць такое возера, кажу. Ну, няўжо? Ух ты, няня Полинка, і дзе яно знаходзіцца? У заходняй Аўстраліі. Гэта возера называецца Хільер. Вада ў ім прыгожага, ружовага колеру. І вучоныя дагэтуль не могуць зразумець, чаму яна такая. Ой, а яны яго вывучалі? І вельмі старанна. І пробы бралі, і жывёльны свет даследавалі. Але загадка дагэтуль засталася неразгаданай. Дык мы павінны ў гэтым разабрацца. Ой, вучоныя не даведаліся, а Буслік зможа. Яночка, ну давай дадзім Бусліку такі шанец. Можа, якраз у яго і атрымаецца. Ну, няхай. А у мяне, няня Полинка, яшчэ пытанне ёсць. Я не сумнявалася, маленькі чамучка, задавай. А ці ведаеш ты такое месца, дзе болей за ўсё авечак жыве? І такое ёсць, Фалклендскія астравы. Тут жыве усяго толькі 3000 чалавек і ажно 500 000 авечак. Ого! 3500. Ого! Гэта ж амаль по 200 авечак на чалавек. Ага, так і ёсць. Просто неверагодна! Тады мне адкажы, якое месца лічыцца самым сухім, дзе не выпадае ападкаў? А гэта лёгка. Самае сухое месца на зямлі гэта сухія даліны Антарктыды. Там ападкаў не было ўжо 2 мільёны гадоў. Ніводнай кропелькі, ніводнай сняжынкі. Ніводнай. Вось дык дзіва. А Антарктыдзе яшчэ належыць адзін рэкорд. Які? Там знаходзіцца месца з самымі моцнымі вятрамі. І хуткасць дасягае болей за 200 км/г. Гэта ж хутчэй за машыну. Так, таму ў тых мясцінах ніхто не жыве і нічога не расце. Усё здзімае ветрам. А як жа пінгвіны? А яны там і не жывуць. Яны селяцца па ўзбярэжжы акіяна. Там і цяплей, і такіх моцных ветраў няма. Іх таксама, напэўна, здзімула. А зараз давайте на самае высокае месца накіруемся, можна? А чаму не? Але, оп, гара Эверест. А колькі яна ў вышыню? Амаль 9 кіламетраў. Гэта нібы дом у 3000 паверхаў. Ого! А толь мусіць увесь свет відаць. Від там сапраўды неверагодны. Туды, праўда, толькі некаторыя альпіністы ўзбіраліся, самыя вопытныя і моцныя. А тады, якое месца самае нізкае на зямлі? Яго знайшлі? Вядома, толькі не адразу, бо яно хаваецца пад вадой у ціхім акіяне. Гэта Марыянская ўпадзіна. Ой, і якая там глыбіня? Амаль 11 кіламетраў. Дык яе глыбіня большая, чым вышыня Эвереста. Так і ёсць. Даследчыкі, калі пачалі яе вывучаць, вельмі здзівіліся. Чаму? Бо там яны знайшлі шмат глыбакаводных жывёл, пра якіх ніхто ніколі не ведаў.
Праўда, колькі дакладна дагэтуль невядома. А чаму? Бо на такую глыбіню вучоным удалося апусціцца толькі двойчы, і ўсё даследаваць яны не паспелі. Колькі загадкавых мясцін на нашай зямлі, оказывается. Дзякуй, няня Палінка, што расказала нам пра гэтыя дзівосы. Калі ласка, і гэта яшчэ далёка не ўсё. Тільки расказвай далей, так цікава. За адзін вечар мы не ўправімся, сябры мае. Давайце перанясем размову на заўтра, добра? А чаму не сёння? Ну чаму? Бо час глядзець мульцік. О, гэта сапраўды важна. А потым? А потым трэба будзе класціся спаць. Бусцік, набярыся цярпення. Я ўсё раскажу толькі заўтра. Ну, добра, але з самай раніцы. Абавязкова. Глядзім мультфільм. Глядзім. Ну як, спадабаўся мульцік? Вельмі. І мне спадабаўся. Вось і добра. А зараз чысцім зубкі. Ой, добрай ночы, дзяўчынкі і хлопчыкі. Да пабачэння, сябры. Цікавых вам сноў, мои маленькія. Хадзем, Буслік. Хадзем, новае пытанне падрыхтуем. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе, на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы, ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай.